Прывітаннечка, гэта навагодні крынж тыдня. У сённяшнім выпуску абмяркоўваем абсурдныя сітуацыі, якімі чыноўнікі адзначыліся за святочныя дні. Робяць яны, а сорамна нам. Дэпутат Сергей Дзік не змог з першага раза выгаварыць слова, важнае для кожнага беларуса. Это Конституция, это та база, на которой будет наша страна развиваться дальше и сохранить свою независимость, суверенитет и традиционные наши белорусские национальные ценности. Суверэнітэт – гэта новая канцэпцыя ў беларускай палітыцы. Выглядае, што паходзіць яна ад слова «сунуць». Толькі ёсць некалькі пытанняў. Хто, што, каму і куды. У Гомельскай вобласці чыноўнікі кожны год запісваюць навагоднія звароты. Самы знакаміты датуецца 2017 годам. У кадры старшыня Рэчыцкага райвыканкама Віталь Панченко. В эти часы, минуты мы особенно остро чувствуем, как летит время, как стремительно и незаметно подрастают наши дети. З таго часу Панченку да камеры не падпускалі. Хаця, калі б чыноўнік размаўляў па-беларуску, усё не выглядала б настолькі крынжова. И все мы верим, что новогодняя ночь, да и весь наступающий год подарят нам удачу и немного чуда. А оно иногда случается. Сёлета таксама не абышлося без зваротаў. Гомельскія начальнікі запісалі іх як пад капірачку. Совсем скоро уйдет в историю 2021 год. Приближение этого мгновения между прошлым и будущим знакомо нам с детства. Для каждого из нас это добрый праздник, атмосфера волшебства и надежд на лучшее будущее. При поддержке главы государства, руководства области и города мы научились жить в непростых условиях пандемии. В период информационных войн смогли сохранить мир в своем сердце и в своей стране. От усилий и вклада каждого из нас зависит настоящее и будущее Беларуси. Уверен, что в наступающем году мы возьмем новую высоту, повысим свой профессионализм и качество продукции, станем более конкурентоспособными и тем самым улучшим благосостояние наших людей. Сердечно поздравляю вас с новым 2022 годом и светлым Рождеством Христовым. Каляды і Новы год – светлыя, сямейныя святы, але адчуванне такое, што да нас звяртаюцца не людзі, а нейкія біяробаты. У беларускім міністэрстве замежных справаў знялі навагоднюю віншаванку ў стылі баевікоў пра Джеймса Бонда. У галоўнай ролі прэс-сакратар МЗС Анатоль Глаз. Насамрэч, відэа магло б выглядаць яшчэ больш гераічна. Нават не ведаем, як прапаганда да такога не дадумалася. Шановныя сябры, МЗС Беларусі быў і застаецца з вами. Галоўная навіна сёння, што Новы год будзе. Не час паміраць. Ну, хаця б у МЗС валодаюць беларускай мовай. Але што спадар Глаз хацеў сказаць гэтым «не час паміраць» напрыканцы сваёй прамовы? Пакідайце вашыя версіі ў каментарах да гэтага відэа. Дзяржаўная прапаганда пастаянна выстаўляе сітуацыю ў Беларусі лепшай, чым яна ёсць насамрэч. І Новы год не выключэнне. Вось, напрыклад, простенькая маніпуляцыя ад ветэрана беларускай палітыкі Уладзіміра Андрейчанкі. Есть дети, которые при живых родителях являются сиротами. Поэтому государство на себя взяло полную заботу, чтобы их вырастить, обучить, дать путевку в жизнь. Пра дзяцей, якія засталіся без бацькоў, клапоціцца любая дзяржава. Але беларускія ўлады не саромеюцца выстаўляць гэта як нейкую сваю заслугу. Але гэта яшчэ ладна, не абыходзіцца ў прапагандысцкіх сюжэтах пра дзяцей і без хлусні. Отрадно, что за четверть века именно столько по стране шагают наши дети. Число интернатных учреждений сократилось в 9 раз. А это значит, что самое заветное – мама и папа – исполнилось для большинства.
Насамрэч, колькасць інтэрнатных установаў за 25 гадоў скарацілася толькі ў 4 разы. І то збольшага за кошт таго, што сіроты цяпер часта жывуць не ў інтэрнатах, а ў сем'ях з бацькамі-выхавацелямі. То бок праблема-то асабліва нікуды не падзелася, але карцінка ў тэлевізары добрая. Гэта быў крынж тыдня на Еўрарадыё. Праз пару дзён будзем разбірацца з наступнай порцыяй хлусні і прапаганды. А пакуль усім міру, разборлівасці і добрых праўдзівых навінаў.